Ну вось, і тут дагартаўся да вокладкі. Нічога няма. Але я цярплівы, вазьму наступную кніжку і абавязкова так адшукаю. Так. Добрый вечер усім. О, прабачце, сябры, не заўважыў, што вы ўжо тут. Прывітанне. Топа? Ой, які ти малайчына. Я? Я вядома малайчына. А чаму ты вырашыў сказаць мне гэта менавіта зараз? Як чаму? Ты за кніжкамі сядзіш. Так, сяджу. Нічога, я адчуваю, што ў даступнай яны знойдуцца. Топа, ты так хутка кніжку прачытаў? Ого, ганаруся табой. Ай, Бослік, ды не чытаў я. А што рабіў? А, малюнкі разглядаў. Бослік зноў не здагадаўся. Ну, Топачка, мне так цікава. Растлумач, калі ласка, што ты робіш? Ай, што, шукаю што. А што шукаеш? А, ты схаваў штосьці важнае ў кніжку і не памятаеш, у якую? Ты нічога я не хаваў. А як можна штосьці адшукаць, калі нічога не хаваў? Ой, Бослік, ну які ты дапытлівы, толькі перашкаджаеш. Топачка, не злыся, калі ласка. Лепш адкажы, што ты шукаеш, а я табе дапамагу. О, можа, ты і маеш рацыю, Бослік. Разам мы паспеем больш кніжак перагледзець. Так, давай, далучайся да справы. З задавальненнем. Дык а што шукаем? Фантазіі. Што? Фантазіі. Ой, Топа, нічога не разумею. Ой, Босік, ну што тут незразумелага? Дзядуля сказаў, што фантазіі хаваюцца у кніжках. І мне здаецца, што гэта менавіта мае фантазіі. А чаму ты так вырашыў, Топачка? Бо я апошнім часам амаль нічога цікавага прыдумаць не магу. Напэўна, фантазіі ад мяне, збеглі. А дзядуля бачыў, як яны, у кніжках хаваюцца. Топачка, а як выглядаюць твае фантазіі? Каб я ведаў. Так, ну, калі штосьці незвычайнае ў кніжцы ўбачыш, паказвай мне, а я разбяруся, фантазіі гэта ці не. Так, Буслік, давай, гартай старонкі, толькі уважліва. Ой, ай-яй-яй, дапамажыце! Ураган вакол, спыніце! Добрый вечер, Коска! Салют, сяброўка! Ой, здаецца, вецер сцішыўся. Прывітанне ўсім. Коска, ты што, захварэла? Ой, дзякуй, Буслік, не хвалюйся, я здаровая. Просто ў кніжцы, па якой я падарожнічала, раптам сапраўдны ўраган пачаўся. Вецер быў такі моцны, што складана дыхаць было. Спачуваем, Коска. Прычым кніжка была зусім непрыгодніцкая, а наадварот спакойная. І адкуль ёй мог ураган з'явіцца? Ой, Коска, прабач, але... Буслік хоча сказаць. Прабач, Коска, але мы гэтага не ведаем. Топа. А можаш цяпер адказаць мне на пытанне? Ну, калі ў мяне з галавы ўсе веды не павыдзімала, паспрабую. Коска, ты ж падарожнічаеш па ўсіх кніжках, так? Так. Тады, можа, ты сустракала ў якой-небудзь кніжцы мае фантазіі? Ой,
То полічыць, што яны збеглі і схаваліся паміж старонкамі ў нейкай кніжцы. Топачка, а чаму ты так вырашыў? Да мне дядуля сказал, что фантазии хаваются у книжках. Только я не ведаю, у якой докладно затаились, мои. Ой, Топачка, ну ты і смешны. Не бачу нічога смешного. Коска, дапамажы, калі ласка, топу. Ну, калі сур'ёзна, то, Топачка, толькі ты сам зможаш сабе дапамагчы. Это як? Мы з Буслікам усе гэтыя кніжкі хуценька перагарталі, але ніякіх фантазій не знайшлі. Вось хто ўраган зрабіў. Ой, прабач, калі ласка, Косачка, мы не хацелі. Прабачу, но... А падкажы, якую кніжку мне больш падрабязна перагартаць? О, сябры, кніжкі трэба не гартаць, а чытаць. О, і што адбудзецца? Як што? У кніжках шмат цікавых сюжэтаў, якія прыдумалі аўтары. Разумееце? Значыць, у кніжках хаваюцца іх фантазіі. Менавіта, маленечкі, а калі мы чытаем кніжкі, абуджаюцца нашы фантазіі. Дык вось пра што дзядуля гаварыў. Так, Топачка, вось ты, напрыклад, калі кніжку чытаў? Да і перад святам столькі спраў было, на чытанне часу не засталося. Вось твои фантазіі і заснулі моцна-моцна. А каб яны прачнуліся? Трэба чытаць і не адну кніжку, а ўвесь час брацца за новыя. Я зразумеў! Тады ў фантазіі не атрымаецца легчэй у спячку. Ой, як ты здарова прыдумаў, Топачка. Бо я адчуваю, што мае фантазіі прачынаюцца. Дзякуй, Коска, я пабег чытаць. Топачка, ты малайчына, але пачытаеш ты ўжо заўтра. Таму што час ужо позні. Менавіта. А ты, Топачка, заплануй, якія кніжкі ты прачытаеш заўтра, а зараз давайце глядзець мультфільм. А мае фантазіі зноў не заснуць? Не хвалюйся, ты ж ужо ведаеш, як іх будзіць. Добра, тады давайце глядзець. Ай-яй-яй-яй. А зараз усім дзеткам час рыхтавацца да адпачынку. Бо на заўтра у нас запланавана паспець, некалькі кніжак прачытаць. Так што зубкі чысцім, тварыкі мыем І ў ложачкі бяжым. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засыпай.
засинай. Баю-бай, баю